Што Марк Фішер адкрыў, што вызваліла так шмат людзей ад традыцыйнай працоўнай руціны, як адзінае змяненне мыслення можа радыкальна змяніць вашае фінансавае жыццё. Вы гатавыя больш ніколі не патрэбіць у традыцыйнай працы для жыцця. Супраць таго, што звычайна мы лічым, паспех і багацце не з'яўляюцца толькі вынікам старанна распрацаванага плана. Хоць розум важны, ён усяго толькі інструмент сярод многіх для дасягнення нашых мэт. Усе мы марым быць багатымі, але мала хто сапраўды выдзяляе час для развагаў або візуалізацыі шляху да багацця. Мала хто мае шанс выйграць у латарэю, і нават для гэтага трэба стварыць спрыяльныя умовы, каб поспех праявіўся. Сапраўдная таямніца фінансавага поспеху заключаецца ў прымяненні простага метаду аўтасугестыі, які дазваляе нам ператвараць нашы жаданні ў эфектыўны і добра структураваны план жыцця. Зараз у гэтым відэа вы вось-вось даведаецеся 6 істотных крокаў да таго, каб стаць мільянерам. І амаль адразу ж вы выявіце, як стварыць не толькі фінансавае багацце, але і дасягнуць асабістага поспеху. Грунтуючыся на бестселеры «Імгненны мільянер» Марка Фішера, мы даследуем, як некаторыя людзі здольныя дасягнуць статусу мільянера, у той час, як іншыя застаюцца толькі марыць пра багацце. Паспяхова вынікаючы гэтым 6 крокам, якія уключаюць ад дакладнага вызначення вашых мэтаў да рэалізацыі практычных стратэгій і мыслення, вы будзеце на правільным шляху да ператварэння вашых мар у фінансавую рэальнасць. Ці чулі вы, што, каб стаць багатым і заможным у нейкі дзень, трэба мысліць і паўтараць гэтую устаноўку, пакуль яна не стане магутным жаданнем, якое прыцягвае больш заможнасці. Тады напішыце ў каментарах: «Я не хачу больш працаваць на кагосьці». Праста напішыце: «Я не хачу больш працаваць на кагосьці». Гэта паказвае, што вы сапраўды хочаце быць багатым. Калі я убачу ваш каментар, пастаўлю сэрцайка. Цяпер, калі вы ўжо пакінулі каментар, працягнем. Ці працуе мільянер у 2 разы больш гадзін, чым астатнія людзі? Ці стаў ён мільянерам, бо ён значна разумнейшы? Або мільянер дасягае гэтага статусу таму, што атрымаў адукацыю вышэйшую за бальшасць, што наўпрост прывяла ягада паспеху? Адказы на гэтыя пытанні дакладна выкладзены ў дзіўнай кнізе, якая ўжо змяніла жыццё многіх людзей. І я жадаю, каб гэтыя навучанні таксама прывялі да станоўчых змен у вашым жыцці. Кніга «Імгненны мільянер» Марка Фішера паступова раскрывае надзвычайную сілу словаў і думак, якія могуць весці нас як да хваробы, так і да здаров'я, да шчасця і, вядома, да фінансавага поспеху. Паводле Фішера, каб стаць мільянерам, важна верыць у існаванне магутнай таямніцы. Адна з самых адметных асаблівасцей гэтай таямніцы – яе уражальная прастата. Другая важная асаблівасць – гэта глыбокая упэўненасць у тым, што веданне гэтай таямніцы непазбежна прывядзе вас да набыцця багацця і заможнасці. Фішер паказвае нам, што паспех у фінансах вызначае не колькасць працы, не вышэйшая інтэлектуальная здольнасць і не элітная адукацыя, а правільнае мысленне і стратэгічнае выкарыстанне гэтага ведання. Імгненны мільянер узнімае пытанне, якое, безумоўна, мы ўжо чулі незлічоная колькасць разаў. Ці сапраўды вы верыце, што няспынная праца на іншых – гэта галоўны спосаб стаць багатым? Мы хачам, каб вы разважалі над наступным. Сярод усіх багатых людзей у свеце 74% гэта прадпрымальнікі, 12% гэта свабодныя прафесіяналы, 8% гэта вядомыя і паспяхавыя атлеты, 4% гэта сусветна вядомыя мастакі, 2% гэта вынахаднікі і толькі 0,5% сусветных мільянераў гэта найманыя супрацоўнікі. Чалавек, які зарабляе ў 10 разоў больш за вас, не робіць гэта таму, што працуе больш гадзін або выконвае зусім іншыя задачы, чым вы.
Галоўная розніца заключаецца ў мысленні і выбарах, якія гэтыя людзі робяць. Гэта адзін з ключавых момантаў, якія кніга імкнецца паказаць. Ваша стаўленне і форма мыслення з'яўляюцца асноўнымі фактарамі, якія вызначаюць накірунак вашага жыцця. Кніга, узаймальнай і лёгкай для разумення формы, вядзе нас да радыкальнага ператварэння ў тым, як мы думаем і бачым сваю будучыню як мільянеры. Прымяняючы урокі, якія змяшчаюцца ў ёй, вы не толькі зменіце сваё уяўленне пра багацце, але і пачняце будаваць больш трывалую дарогу да фінансавага паспеху. Гэта запрашанне перагледзець свае перакананні і стаўленні і зразумець, што ключ да заможнасці не ў тым, каб працаваць больш, а ў тым, каб працаваць разумна і стратэгічна. Вось наці этапаў, одиннаці прынцыпаў, здольных пракласці шлях да заможнасці. Прынцып першы. Запішыце свае мэты ясна і з рашучасцю. Большасць людзей баіцца прасіць штосьці наўпрост, часта намякаючы ці не настойваючы на сваіх патрабаваннях. У адрозненне ад іх, стваральнікі багацця маюць крыштальна яснае бачанне таго, што яны хочуць, таму што яны ўжо дакладна і ясна запісалі свае мэты і задачы. Яны глыбока разумеюць, што існуе прамая сувязь паміж марамі, якія яны плыкаюць, і дзеяннямі, неабходнымі для ператварення гэтых мараў у рэальнасць. І менавіта тая яснасць, якую яны маюць у адносінах да гэтых мэт, дае ім сродкі для дасягнення жаданага. Быць геніем у сваёй сутнасці азначае проста цалкам атрымліваць асалоду ад таго, што робіш, не шкадуючы сіл і не дазваляючы страху перад меркаваннем іншых уплываць на свае дзеянні. Гэта зусім не азначае адмаўляцца ад таго, што любіш, з-за боязі, што скажуць іншыя. Я лічу, што гэта перабальшаная саманадзейнасць людзей вырыць, што маючы 15, 20 ці 50 гадоў, у іх яшчэ ёсць цэлае жыццё наперадзе. Смерць часта прыходзіць раптоўна і нечакана, але людзі працягваюць спадзявацца на ілюзорную упэўненасць, што ў іх яшчэ ёсць шмат часу наперадзе. Гэта прыводзіць да таго, што яны пастаянна адкладаюць важныя рашэнні, якія павінны прымаць сёння. Гэтыя людзі часта кажуць сабе, што ў нейкі момант у будучыні ў іх будзе час для ажыццяўлення сваіх мараў. Аднак рэальнасць іншая. Яны пачынаюць працаваць, жыццё ідзе, старасць падкрадаецца непрыкметна, і тады яны разумеюць, што не ажыццявілі нічога з таго, што сапраўды хацелі. Урэшце яны ўсведамляюць, што ніколі не рабілі тое, што сапраўды хацелі, і ў нейкі момант адмовіліся ад сваіх самых глыбокіх мараў. Я бачу гэтых людзей як жывых мэрцвякоў, якія, хоць і дыхаюць, не атрымалі асалоды ні ад аднаго моманту жыцця і не дазволілі сабе жыць тым жыццём, якое яны сапраўды хацелі. Цяпер падумайце, калі б вы ведалі, што памрэце заўтра, вы б не змянілі свае планы на сёння. Людзі, якія не робяць тое, што любяць, ніколі не знойдуць сапраўднага шчасця. Тыя, хто не мае яснай мэты, хто не ведае, куды ідзе, звычайна нікуды не прыходзяць. Большасць людзей хача быць шчаслівымі, але не мае ні найменшага уяўлення пра тое, чаго на самай справе шукае і непазбежна прыходзіць да канца жыцця, так і не знайшоўшы шлях да поспеху і шчасця. Таму не дазваляйце пасрэднасці пранікаць у вашу асобу, неўтаймоўна дамагацца сваіх мараў і дасягайце іх, разумеючы, што вы заслугоўваеце жыць паўнавартасным і багатым жыццём. Адкіньце тую традыцыйную і абмежаваную адукацыю, якую вам навязалі, і пачніце ўжо сёння працаваць над гэтымі мэтамі і марамі. Час дзейнічаць цяпер. Прынцып другі. Характар, без сумневу, з'яўляецца нашым лёсам. Хуткасць, з якой мы дасягаем сваіх мэт, прама прапарцыйная сіле і цэласнасці нашага характару. Чым больш магутныя і пазітыўныя нашы думкі, тым больш мацны наш характар, і тым хутчэй мы дасягнем сваіх жыццёвых мэт.
Таму важна, каб мы узялі поўны кантроль над сваімі думкамі праз пастаянную практыку аўтарэпетыцыі і самаацэнкі. Людзі з характарам гэта тыя, хто працягвае дзейнічаць паслядоўна нават пасля таго, як пачатковыя эмоцыі знікаюць. Яны разумеюць, што сапраўдная сіла заключаецца ў настойлівасці і здольнасці рухацца наперад, нават калі шлях становіцца цяжкім і манатонным. Мы ведаем, што нелёгка паўтараць той жа працэс, часта нудны дзень за днём, пакуль не дасягнем сваіх мэт. Аднак менавіта гэта і адрознівае паспяховых людзей, здольнасць упарта ісці там, дзе іншыя здаюцца. Паспяховы чалавек не толькі выхоўвае моцны характар, але і развівае высокі ўзровень дысцыпліны, што дазваляе яму рабіць тое, што трэба, у патрэбны час, незалежна ад таго, падабаецца яму гэта ці не. Усё, аднак, пачынаецца з нашых думак. Пасейце пазітыўную думку, і вы збіраце прадуктыўнае дзеянне. Пасейце паслядоўнае дзеянне, і вы збіраце трывалую звычку. Пасейце канструктыўную звычку, і вы збіраце прыкладны характар. Пасейце цэласны характар, і вы збіраце свой лёс паспеху. Памятайце заўсёды, што думка, нават схаваная ў нашым розуме, мае сілу глыбака ўплываць на нас, калі мы верым у яе як у праўду. Таму жыццёва важна, каб мы падсілкоўвалі нашы думкі пазітывам і засяроджанасцю, бо яны з'яўляюцца насенным нашага будучыні. Выхоўвайце найлепшае ў сваім розуме і збірайце плады поўнага і выкананага жыцця. Прынцып трэці. Сапраўднае шчасце. Сапраўднае шчасце заключаецца ў знаходжанні балансу паміж тым, што мы робім, і тым, што мы любім. Калі бы вы былі мільянерам, як бы вы выкарысталі сваё багацце, і калі б сёння быў ваш апошні дзень на зямлі, на што б вы патрацілі свой каштоўны час? Адказ на гэтыя пытанні мае вырашальнае значэнне для разумення таго, што сапраўды важна. Прысвяціце сябе чаму-небудзь, што вам глыбака падабаецца. Калі вы знойдзеце гэтую запал, праца перастае быць абавязкам і становіцца захапляльнай дзейнасцю, пастаяннай крыніцай энергіі і матывацыі, знайдзеце тое, што вам падабаецца рабіць, і вы ніколі больш не адчуеце сябе працуючым ніводнага дня ў сваім жыцці. Вельмі важна памятаць, што калі ў бясконцай пагоні за багаццем вы ахвяруеце сваім шчасцем, вы страціце значна больш, чым можна набыць за грошы. Грошы, калі іх выкарыстоўваць правільна, з'яўляюцца выдатным слугой, але калі яны становяцца цэнтрам усяго, яны ператвараюцца ў жахлівага гаспадара. Усе мільянеры, якія сапраўды жывуць паўнавартасным і задаволеным жыццём, робяць гэта таму, што яны захоплены тым, што робяць. Каб стаць мільянерам або хаця б дасягнуць стану заможнасці, важна, каб вы знайшлі асалоду ў сваёй працы. Тыя, хто застаецца на працы, якая ім не падабаецца, цягнуць на сабе цяжар няшчаснага існавання, якое характарызуецца пастаяннай незадаволенасцю. Хто выбірае працаваць над тым, што яго не захапляе, носіць на сваіх плячах цяжар велізнага каменя кожны дзень. Але горш за тых, хто працуе без захаплення, з'яўляюцца тыя, хто марнуе каштоўны час, чакаючы, пакуль усе умовы будуць ідэальнымі, перш чым пачаць дзейнічаць. Людзі, якія думаюць такім чынам, ніколі не становяцца багатымі і рэдка дасягаюць чагосьці значнага. Зразумейце, што ідэальны момант для дзеяння і ператварэння свайго жыцця – гэта цяпер, а не заўтра. Не чакайце ідэальнага моманту, ён ніколі не надыдзе. У вас ёсць толькі цяперашні момант, і менавіта ў ім адбываюцца змены. Прынцып чацвёрты. Спакой. Гэта найвышэйшае праяўлены сілы. Спакой гэта, без сумневу, найвышэйшае праяўлены сапраўднай сілы. Гэта глыбокая спакойнасць з'яўляецца прамым вынікам накіраванай і сфокусаванай канцэнтрацыі. Калі наш розум дасягае высокага ўзроўню канцэнтрацыі на тым, што мы робім, унутраны спакой узнікае натуральна, як адлюстраваны гэтай адданасці.
Калі мы інтэнсіўна засяроджваемся на цяперашнім моманце, мы пачынаем жыць больш поўным і значным жыццём тут і цяпер, пакідаючы ў баку турботы аб мінулым і нявызначанасці будучыні, навучыцеся жыць поўнасцю у цяперашнім моманце, забываючы аб болях мінулага і пакідаючы ў баку трывогі адносна будучыні. Чым больш ваша свядомасць сканцэнтравана, чым больш вы аддаецеся цяперашняму моманту, тым больш выдаў вы паглынаеце, тым больш прадуктыўнымі становіцеся і тым больш сэнсу знаходзіце ў сваіх дзеяннях. Канцэнтрацыя гэта, безсумневу, ключ да поспеху ва ўсіх сферах жыцця, будь то кар'ера, адносіны або асабістае развіццё. Вы можаце хутка павялічыць сваю здольнасць эфектыўна канцэнтравацца, што дазволіць вам больш эфектыўна працаваць над сваімі мэтамі. Паляпшаючы гэтую здольнасць, вы адкрываеце неверагодны патэнцыял для дасягнення сваіх мараў і мэтаў з большай лёгкасцю. Сфокусаваная канцэнтрацыя ператварае вашыя намаганні ў адчувальныя вынікі, накіроўваючы вас да паспеху і асабістага задавальнення. Прынцып 5. Парадак ружы. Ружа на працягу ўсёй гісторыі была глыбокім і вечным сімвалам жыцця ва ўсёй яго паўнаце. Гэты сімвал набывае яшчэ большы сэнс, калі мы дасягаем кантролю над сваім розумам і пашыраем сваю здольнасць засяроджвацца. Сапраўднае разуменне гэтага сімвалізму ўзнікае тады, калі мы развіваем неабходную ментальную сілу для эфектыўнага і сфокусаванага накіравання сваіх думак. Калі нашы думкі становяцца дастаткова магутнымі, межы паміж марамі і рэальнасцю пачынаюць растварацца, і тое, што раней здавалася немагчымым, становіцца адчувальным. У гэтым стане яснасці і канцэнтрацыі нашы мары не толькі суіснуюць з рэальнасцю, але і пачынаюць канкрэтна увасабляцца ў нашым жыцці. Ружа тады становіцца не толькі сімвалам жыцця, але і сімвалам дасканалай еднасці паміж тым, што мы жадаем, і тым, што мы здзяйсняем. Прынцып 6. Грошы – гэта свабада. Грошы – гэта толькі срадак для дасягнення большай мэты, ніколі не канчаткавая мэта сама па сабе. Яны даюць нам неабходную свабоду, каб пераследаваць і дасягаць нашых мараў і мэт. Наша свабада заваёўваецца праз фінансавыя рэсурсы, якія мы лічым здольнымі дасягнуць. Грошы падпарадкоўваюцца закону багацця, і множачыся яны даюць нам свабоду, якую мы так жадаем. Многія людзі робяць сур'ёзную памылку, замыкаючыся на праблемах, паглынаючы іх у сваё жыццё і дазваляючы негатыву і песімізму узяць верх. Калі вы жадаеце дасягнуць поспеху, пазбягайце гэтай пасткі. Заўсёды памятайце, што сіла словаў неабмежаваная. Таму важна, каб вы казалі сабе, што вы цалком здольныя дасягнуць усяго, што задумалі, і што любая цяжкасць, якая ўзнікае, будзе пераадоленая з рашучасцю. Вы павінны культываваць непахісную веру у свае ўласныя здольнасці, бо найвялікшы сакрэт усіх дасягненняў менавіта ў веры. Калі вы сапраўды верыце, што можаце чагосьці дасягнуць, тады вы гэтага дасягнеце, незалежна ад перашкод, якія могуць паўстаць на шляху. Слухмяна вынікаючы прынцыпам, выкладзеным у кнізе «Імгненны мільянер», вы убачыце, што ўсе вашы мэты могуць быць дасягнуты за кароткі перыяд часу, ператвараючы вашыя мары ў канкрэтную рэальнасць. Прынцып 7. Удзячнасць – ключ да заможнасці. Быць удзячным за тое, што вы ўжо маеце, гэта адзін з самых магутных і эфектыўных спасабаў прыцягнуць яшчэ больш багацця ў сваё жыццё. Удзячнасць мае здольнасць цалкам змяніць вашу перспектыву, дапамагаючы вам засярадзіцца на дабраславеннях і на тым, што пазітыўнае, замест таго, каб канцэнтравацца на тым, чаго яшчэ не хапае. Калі вы выражаеце удзячнасць, вы выпраменьваеце вібрацыю багацця і пазітыву, што натуральна прыцягвае больш дабрыні і магчымасцяў у ваше жыццё. Заўсёды памятайце дзякаваць нават за дробныя рэчы,
бо менавіта на падмурку удзячнасці узводзяцца вялікія дасягненні. Кожны акт удзячнасці умацоўвае гэты падмурак, рыхтуючы глебу для таго, каб у вашым жыцці маглі расцвісці яшчэ більші дабраславені. Выхоўвайце штодзённую звычку быць удзячным, прызнаючы цуды, якія ўжо з'яўляюцца часткай вашага шляху. І вы ўбачыце, як гэтая простая практыка можа глыбака змяніць ваш шлях да багацця і паспеху. Удзячнасць не толькі падымае ваш розум і дух, але і адкрывае дзверы для будучыні, напоўненай магчымасцямі і дасягненнямі. Прынцып 8. Сувязі маюць вырашальнае значэнне. Сувязь з правільнымі людзьмі можа быць ключом да адкрыцця дзвярэй для магчымасцяў, да якіх у вас не было б доступу інакш. Фінансавы поспех часта напрамую звязаны з сувязямі, якія вы будуеце на працягу свайго жыцця. Вельмі важна развіваць адносіны з людзьмі, якія падзяляюць вашыя мэты і каштоўнасці. Гэтыя сувязі не толькі узбагачаюць вашу сетку кантактаў, але і прапануюць бясконцую крыніцу навучання і супрацоўніцтва. Будзьце заўсёды адкрытыя да навучання ў іншых і гатовыя шчыра супрацоўнічаць. Памятайце, што стварэнне сувязяў – гэта не толькі тое, што вы можаце атрымаць. Гэта, перш за ўсё, тое, што вы можаце прапанаваць. Сапраўдная сутнасць паспехавых сувязяў заключаецца ў стварэнні асяраддзя ўзаемнага абмену, дзе ўсе атрымліваюць выгаду. Чым больш вы будзеце прысвячаць сябе дапамозе іншым у дасягненні іх мэтаў, тым больш яны будуць схільныя дапамагчы вам у дасягненні вашых. У выніку пабудова моцнай і аўтэнтычнай сеткі адносін можа стаць адным з найвялікшых актываў на вашым шляху да паспеху, як фінансавага, так і асабістага. Цаніце гэтыя сувязі, інвестуйце ў іх, і вы убачыце, як яны могуць паскорыць ваш рух да вашых мараў і мэт. Прынцып 10. Устойлівасць мае важнае значэнне. Шлях да багацця і паспеху рэдка бывае простым ці бязлітасным. На гэтым шляху вы непазбежна сутыкнецеся з выклікамі, няўдачамі і момантамі, калі здаецца, што сумневы пануюць над усім. Аднак тое, што сапраўды адрознівае тых, хто дасягае сваіх мэтаў, ад тых, хто здаецца, гэта устойлівасць. Гэта здальнасць хутка аднаўляцца пасля цяжкасцяў і вучыцца на памылках, што ўмацоўвае ваш характар і пракладае шлях да паспеху. Памятайце, што кожны выклік, які ўзнікае на вашым шляху, насамрэч з'яўляецца замаскаванай магчымасцю для росту і навучання. Неважна, колькі разоў вас зваляць, галоўнае, колькі разоў вы падымаецеся, страсаеце пыл і працягваеце шлях з яшчэ большай рашучасцю. Устойлівасць – гэта падмурак, на якім будуецца настойлівасць і рашучасць, і гэта абсалютна неабходныя якасці для тых, хто імкнецца дасягнуць вялікіх дасягненняў. Урэшце рэшт, менавіта гэтая здольнасць пераадольваць перашкоды, нават перад самымі складанымі, вызначае сапраўдны паспех. Выхоўвайце устойлівасць на кожным этапе вашага шляху, і вы выявіце, што гэтая сіла рухае вас наперад, каб пераадолець любыя бар'еры і дасягнуць сваіх найвялікшых мараў. Прынцып 11. Важнасць балансу. У той час, як вы напружана працуеце для дасягнення сваіх фінансавых мэт, важна захоўваць гарманічны баланс паміж асабістым і прафесійным жыццём. Сапраўдны паспех вымяраецца не толькі грашыма, якія вы назапашваеце з часам, але і якасцю жыцця, якую вы атрымліваеце ў працэсе. Памятайце, што назапашванне матэрыяльнага багацця – гэта толькі частка таго, што азначае жыць поўным жыццем. Сапраўдны паспех уключае ў сябе паўнату ва ўсіх сферах вашага жыцця. Не ахвяруйце сваім здароўем, сваімі адносінамі ці сваім шчасцем у імя грошай. Здароўе – гэта неацэнны скарб, а сувязі, якія вы будуеце з тымі, каго любіце, надаюць жыццю сэнс. Вельмі важна знайсці час для клопату пра сябе,
як фізічна, так і ментальна, каб быць побач з тымі, каго вы любіце, і удзельнічаць у дзейнасці, якая прыносіць вам радасць і задавальненне. Здаровы баланс паміж вашымі абавязкамі і задавальненнямі – гэта ключ да сапраўды багатага жыцця ва ўсіх сэнсах гэтага слова. Гэта азначае жыць з мэтай і радасцю, атрымліваючы асалоду не толькі ад фінансавага паспеху, але і ад паўнавартаснага і значнага жыцця, у якім кожны аспект вашага існавання дапаўняе і ўзбагачае іншыя. Цяпер уявіце сабе, што вы можаце прачынацца ў любы час, які вам падабаецца, наведваць любы рэстаран, не турбуючыся пра кошт меню ці нават забяспечваць сваю сям'ю жыццем, якога яны сапраўды заслугоўваюць. Усё гэта станавіцца магчымым, калі вы вырашыце займацца прадпрымальніцтвам. На гэтым канале мы падтрымліваем прадпрымальніцкі дух і глыбока верым, што гэта найбольш эфектыўны шлях да вашых асабістых і прафесійных дасягненняў. Цяпер на вашым экране вы ўбачыце 2 відэа, выбраныя спецыяльна для вас, дзе я дзелюся каштоўнымі парадамі пра тое, як будаваць багацце, не турбуйцеся, я не буду вам нічога прадаваць. Не прапусціце гэтую магчымасць працягваць вучыцца і рухацца наперад да паспеху. Націсніце на адно з гэтых відэа і пачніце глядзець прама зараз. Давайце разам змяняць ваша жыццё.